Припынак. Вуліца Гвардзійская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Пранягіна. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 40. Прыпынак. Пранягіна. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Абаронцаў айчыны. Прыпынак. Абаронцаў айчыны. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Ракасоўскага. Прыпынак. Ракасоўскага. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Жукава. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Жукава. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Мікрараён Паўднёвы. Прыпынак. Мікрараён Паўднёвы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Санта 54. Прыпынак. Санта 54. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. 4-й форт. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дают ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Прыпынак. 4-й форт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Кальцавая. Прыпынак. Кальцавая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Падгародская. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Падгародская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Калесніка. Прыпынак. Калесніка.
Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Санта 53. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Прыпынак. Санта 53. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Махновіча. Прыпынак. Махновіча. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гасцініца «Беларусь». Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Гасцініца «Беларусь». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Бульвар касманаўтаў. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Прыпынак. Бульвар касманаўтаў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гогаля. Прыпынак. Гогаля. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Універсітэт. Прыпынак. Універсітэт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Завод газаапарат. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак. Завод газаапарат. Канцавы прыпынак.